Росія припиніла поставки газу у Польщу, повідомляють польські медіа. «Газпром» не підтверджує гэтай інформації. Про події дня розповідім по-беларуску і без цензури. З вами Ольга Старостіна. Розпочинаємо об'єктив. «62-й день війни». Ставка виходить за межі України і навіть за Європу. Каб не было войны. Чем больше образовательный уровень, тем меньше положительных оценок возможного ввода белорусских войск делается. Чорнобильський шлях 2022. Мне было вельмі больно бачыць тое, што адбывалася зараз на Чорнобильскай станцыі, калі яе захапілі расейцы. Украіна можа перамагчы ў вайне супраць Расіі, заявіў міністр абароны ЗША на сустрэчы са сваімі калегамі ў Нямецчыне. Кіеў атрымлівае ваенную дапамогу з розных канцоў свету. Кремль нарошчвае удары па аб'ектах інфраструктуры, якія дазваляюць атрымліваць і хутка дастаўляць абсталяванне ды рыштунак. Расійскія войскі ў самаабвешчаным Прыднястроўі прыведзеныя ў поўную баявую гатовасць. Раней з'явіліся паведамленні пра выбухі ў Тырасполі і пра падрыў дзвюх антэнаў прыднястроўскага радыётэлецэнтру «Маяк», якія рэтранслявалі радыё з Расіі. Ці ўступіць Прыднястроўе ў вайну? Зміцер Міцкевіч. Расійскія войскі нанеслі некалькі удараў па аб'ектах інфраструктуры ўкраіны. Гэтак у Донецкай вобласці пад абстрэл трапілі чыгуначныя злучэнні, якія забяспечваюць дастаўку грузаў для украінскай групоўкі войскаў. Акупанты адкрыта кажуць пра імкненне знішчаць любыя шляхі дастаўкі дапамогі збройным сілам Украіны. Конечно же, эти вооружения будут законной целью для российских вооруженных сил, которые действуют в рамках специальной операции. И склады, в том числе на западе Украины, уже не один раз становились такой целью. Поэтому, а как иначе? Если НАТО, по сути дела, вступает в войну с Россией, такую через прокси, и вооружает этого прокси, ну, на войне как на войне. Таксама расейцы нанеслі ракетны удар па чыгуначным мосце праз Днястроўскі ліман у раёне Затокі. Мост мае стратэгічнае значэнне. Ён звязвае паўднёвую частку Адэскай вобласці з астатняю тэрыторыяй Украіны. У выпадку разбурэння моста адзіную сухапутную магчымасцю праехаць будзе шлях паўз тэрыторыю Малдовы. Тым часам у Нямецчыне на вайсковай базе Рамштайн сустрэліся міністры абароны з больш як 40 дзяржаваў-партнёраў Украіны, у тым ліку краінаў НАТО. Міністр абароны ЗША заявіў, што верыць у перамогу Украіны ў вайне супраць Расіі. Стаўка выходзіць за межы Украіны і нават за Еўропу. Расійскае ўварванне беспадстаўнае, неабдуманае і беззаконнае. Гэта абраза міжнароднага парадку, заснаванага на правілах. Гэта выклік свабодным людзям паўсюль. Як мы бачым, народы добрай волі з усяго свету адзіныя ў сваім рашучым падтрыманні Украіны ў яе барацьбе супраць імперскай агрэсіі Расіі. І так павінна быць. Ва Ўкраіну ўжо дастаўленыя 18 амерыканскіх артылерыйскіх установак М777, а 50 жаўнераў прайшлі курс навучання карыстацца імі. Ужо хутка украінцы атрымаюць яшчэ 80 такіх гарматаў, а да таго ж чарговую партыю зенітна-ракетных комплексаў «Стынгер» і супрацьтанкавых комплексаў «Джэвелін». Сродкі супрацьпаветранай абароны перадасць Украіне і Нямецчына. Учора мы пастанавілі падтрымаць Украіну зенітнымі сістэмамі «Гепард». Гэта якраз тое, што трэба ўкраіне, каб абараніць сваю паветраную прастору з зямлі. У дадатак сваю дапамогу Украіне павялічыць Японія, як гуманітарную, гэтак і вайсковую. Мы павялічылі фінансавую дапамогу са $100 мільёнаў да $300 мільёнаў, а таксама перадалі абсталяванне ад сілаў самаабароны, у тым ліку ахоўныя маскі і невялікія беспілотнікі. Я таксама сказаў, што мы зробім дадатковыя пастаўкі харчоў і лекаў. Працягне ісці і беспасярэдня фінансавая падтрымка Кіева. Гэтак міжнародны валютны фонд стварыў адмысловы рахунак для дапамогі Украіне. Прэм'ер-міністр Дзеніс Шмыгаль заявіў, МВФ і Сусветны банк пагадзіліся з тым, што краіне трэба $5 мільярдаў штомесяц. Зміцер Міцкевіч, Белсад. Афіцыйны Мінск на баку Расіі, але самыя беларусы браць удзел у развязанай Крамлём вайне
не хочуць. Пацвярджае гэта і найноўшае сацыялагічнае пытанне, праведзенае ў нашай краіне. Падрабязнасці пра стаўленне беларусаў да вайны распавядзе Ніка Несцярэнка. Больш за 80% беларусаў не падтрымліваюць ідэю ўводзіць беларускія войскі на тэрыторыю Украіны. Такія лічбы агучыў прафесар-сацыёлаг Андрэй Вардамацкі. У сярэдзіне сакавіка ў Беларусі апыталі 1000 рэспандэнтаў праз тэлефонныя званкі з мэтаю высветліць стаўленне да вайны ва ўкраіне. Большасць выказалася супраць увядзення войскаў, а 2/3 супраць выкарыстання тэрыторый ды ваеннай інфраструктуры для ваенных дзеянняў. Чем больше образовательный уровень, тем меньше положительных оценок возможного ввода белорусских войск делается. Да? И, значит, белорусы, которые идентифицируют себя как белорусы, опять же, в меньшей степени, в 2 раза, одобряют возможный ввод белорусских войск на территории Украины для ведения боевых действий. Паводле Андрэя Вардамацкага, аўтара даследавання, гэта той рэдкі выпадак, калі нацыянальны фактар у сацыялагічным даследаванні адыгрывае важную ролю. Здзіўляе сацыёлагаў і факт, што сярод тых, хто ухваляе ўварванне, людзі старэйшага веку. Аднак эксперты ў адзін голас гавораць, што масавая свядомасць функцыянуе не паводле тых законаў, што экспертнае меркаванне. Яна рэагуе на падзеі больш павольна, а значыць, рэакцыя беларусаў яшчэ наперадзе. Я смотрел данные Chatham House. Заинтересованность в информации или информированность о событиях в Украине, да, она падает с движением с юга на север. Ну, очевидным образом. Да? Потому что Брестская и Гомельская области они значительно плотнее отслеживают информационный поток. Витебщина в наименьшей степени, соответственно. Эксперты з асцярожнасцю прагназуюць вектары змены грамадскай думкі беларусаў. У сакавіку паводле апытання беларусы больш рэагавалі на эканамічныя наступствы вайны, чымся на саму вайну. Але называюць фактары, якія будуць уплываць на яго змену. Экономические вещи, экономические санкции, экономические последствия. И кого, кто займет в массовом сознании место виновника этого негатива. Затем, а может это будет и важнее, ну, здесь очень сложно прогнозировать, то есть результаты военных действий. Да? Как, грубо говоря, облажается Россия, насколько глубоко и как быстро, или все-таки как-то не очень, с одной стороны. С другой стороны, насколько действенной силой покажет себя ЕС. Андрэй Вардамацкі падкрэслівае, што апытанне зробленае да таго, як стала вядома пра зверстве расійскіх акупантаў у Бучы. І калі да абнародавання ваенных злачынстваў для беларусаў падзеі ва ўкраіне былі абстрактнай спецаперацыяй, то пасля сталіся канкрэтнаю вайною. Ніка Несцярэнка, Белсат. Фізічны пуск другога энергаблоку на БелАЭС адбыўся. Пра гэта паведамілі ў Росатаме. Беларускі бок выдаў каментар да гэтай інфармацыі. Паводле Міністэрства энергетыкі запуск блоку – гэта працэс доўгі, ён яшчэ трывае. Гендырэктар Росатама выказаў спадзеў, што другі энергаблок на БелАЭС дадуць у прамысловую эксплуатацыю ў канцы года. Энергаблок мелі запусціць летась, пасля планы перасунуліся на сёлетнюю вясну, а цяпер на канец года. Тым часам не працуе і першы энергаблок. Яго зноў вывелі ў планава-папераджальны рамонт. Сёння 36-й у годкі аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Лукашенко штогод 26 красавіка наведваў чарнобыльскія раёны, але сёння застаўся ў сваім палацы. Кажа, што надвор'е перашкодзіла, а можа ваенная радыяцыйная небяспека. Вельмі небяспечна. Гэтак узровень радыяцыі ў Чарнобылі акрэсліла місія МАГАТЭ, якая сёння пабывала на атамнай электрастанцыі. Падрабязнасці ў Юліі Лабанавай.
36 гадоў мінула з дня аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Небяспека застаецца дасюль. Пад падвойным саркафагам 4-й корпус рэактара, дзе ўсцяж трываюць радыеактыўныя працэсы. Месціцца ў зоне адчужэння і дзясятак прадпрыемстваў, у тым ліку для перапрацоўвання цвёрдых радыеактыўных адкідаў, сховішча адпрацаванага ядравага паліва. 10-километровая зона промышленная вокруг Чернобыльской станции, объект укрытия, соответственно, да, там это зона особого, опасная зона с точки зрения радиационных полей. То есть там профессиональное облучение до 5 микрозивертов в год, среднегодовая эффективная доза облучения. 26 красавіка 1986 на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС адбыўся магутны выбух. У выніку разбурэння рэактара ў паветра трапіла велізарная колькасць радыеактыўных рэчываў. Доза радыяцыі аказалася смяротнаю для працаўнікоў заводу і для ліквідатараў. Вецер разнёс небяспечныя рэчывы на сотні кіламетраў. Больш за 70% радыенуклідаў асела на тэрыторыі Беларусі. Нету никаких способов, чтобы во время каких-нибудь таких действий, которые случились в этом году, как война в Украине, чтобы эти объекты были защищены и не привели к очередным огромным катастрофам. И поэтому в этом году Чернобыль-22 – это как бы новый виток чернобыльской проблемы, новый виток проблем атомных станций. У 10-кіламетровай зоне вакол Чарнобыльскай электрастанцыі ўзровень радыяцыі перавышае норму ў 10 разоў. На зямлю, забруджаную радыенуклідамі ды изотопамі, прыбылі расійскія акупанты. 24 лютага калона расійскіх танкаў акружыла Чарнобыльскую АЭС. Побач з небяспечным аб'ектам вайскоўцы былі 36 дзён. Я не знаю, какую они воду там пили, ели немытыми руками. Это все повышает риски попадания внутрь организма радионуклидов долгоживущих, которые альфа-излучатели. То есть это может иметь долгосрочные последствия для их здоровья. Сказать, сколько им лет осталось жить, сложно. У нас існавала сістэма радыелагічнага маніторынгу па ўсёй зоне адчужэння на базе сэнсараў, якія перадавалі інфармацыю на цэнтральны вузел, сервер з адпаведным праграмным забеспячэннем. Пасля апрацоўвання гэтая інфармацыя публікавалася на адкрытым вэб-сайце, з якога можна было атрымліваць інфармацыю пра радыелагічны стан усёй зоны. Сервер скралі. Пра анамальна высокі ўзровень радыяцыі пасля расійскіх вайскоўцаў з Чарнобыльскай АЭС заявіў генеральны дырэктар МАГАТЭ Рафаэль Гросі. Місія Міжнароднага агентства атамнай энергетыкі сёння наведала аб'екты і перадала ўкраіне абсталяванне, неабходнае для аднаўлення онлайн-маніторынгу. Правесці дакладную і поўную дазаметрычную выведку станецца магчымым толькі пасля ачысткі мясцовасці. Акупанты замінавалі тэрыторыю перад сыходам. Юлія Лабанова, Белсат. Чарнобыльскі шлях не на радзіме, а за мяжой. Беларусы Вільні выйшлі на акцыю, прымеркаваную да гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Раней чарнобыльскі шлях штогод ладзілі ў Мінску, але цяпер акцыя пад забаронай. Они будут писать историю будущей Европы. Я сама со Жлобина. И наша область одна из самых потерпелых от Чернобыля. Тому мне было вельми больно. И бачить то, что отбывалося зараз на Чернобыльской станции, коли ее захопили российцы. Если в других странах что-то есть, сохранилось, в России что-то остаточно. У нас вообще все это, у чернобыльцев, у афганцев, это государство рвет где только может. Какие там ошибки исправления, да. Ну все забывает, все на деньги перебьется. Чего чекать? Чекать мы все одного ждем. Перед Моги над этим упырем, который сидит там. И Беларусь туда станет свободной и красивой. И все будет у нас как в нормальной, демократической, свободной стране. Кажучи, калі я ввогуле пачула пра тэорыі, што в Беларусі збіраюцца будаваць АЭС, это
подавалось першапачатково як нейкі дурны жарт, потому что як краіна, якая максімальна пацярпела, як яна можа праводзіць чарговыя эксперыменты са сваім народам на сваёй зямлі. И снова на наши земли пришла беда, и снова она пришла из Москвы. И я хочу сказать, что мы должны сделать для Беларуси все, чтобы победила Украина. В то время мне было 34 года, 33-34. Вы знаете, сколько детей после Чернобыля Беларусь потеряла? Ведь женщины после всего того, что случилось в Чернобыле, просто прерывали беременности. Святлана Ціхановская сустрэлася сёння з прэзідэнтам Нямецчыны Франкам Вальтарам Штайнмаерам. Пра што дамовіліся палітыкі, распавядзе з Берліну Віталь Бабін. Сегодня завершился официальный визит Святланы Тихановской у немецкую столицу. У Берлине демократичная лидерка Беларуси сустрэлася с шэрагам немецких политиков, у тым ліку с депутатами Бундестагу. Ну а финальной кропкой этой поездки стала сустрэча с президентом Нямецчыны Франком Вальтером Штайнмаером, якая отбылася у палаце Бельвю. Это была первая встреча с новыми представителями нового парламента, Бундестага. И мы с ними общались раньше, но немножко на другом уровне. И мы рассказали, что происходит в Беларуси сейчас. Говорили, что белорусы не равно режим, то есть те же самые нарративы, но здесь это все прекрасно понимают, и нас заверили, что если там кто-то переживает, что будут вестись какие-то подковерные переговоры с режимом, то этого не будет. Никто с Лукашенком цацкаться больше не будет. Международные ивенты, все. Международные гранты, из яких кормился Лукашенко и его система, все. Все эти лазейки, якія Лукашенко допомагали утрымлівацца при ўладзе, у тым ліку ў 2021 годзе, все. Подводзячы вынікі гэтага двухдзённага візіту Святланы Тихановскай у Берлін, варта адзначыць, што ён быў вельмі своечасовым, бо менавіта у гэты момант у нямецкім парламенце разглядаецца далейшая стратэгія ў дачыненні да Беларусі і фармулюецца бюджэт. А таму, канешне, падтрымка рэпрэсаваным беларусам, іхная легалізацыя ў Нямецчыне, а таксама падтрымка незалежных медыяў і праваабаронцаў стаялі на парадку дня. Мы гаварылі пра тое, што трэба працягваць падтрымліваць Deutsche Welle, беларускую рэдакцыю, каб там былі матэрыялы, у тым ліку на беларускай мове, а не толькі па-руску, і пра падтрымку іншых незалежных медыяў, а таксама пра дапамогу беларускім праваабаронцам, рэпрэсаваным. Адначасова з тым, тут у Берліне створаная міжнародная платформа па расследаванню злачынстваў рэжыму Александра Лукашэнкі. Ужо некалькі тысячаў папак назбірана розных фактаў аб тым, што робіць рэжым Лукашэнкі ў дачыненні грамадзянскай супольнасці і грамадзянскіх ініцыятыў. Гэта ў будучыні, безумоўна, можа стаць прадметам для міжнароднага расследавання гэтых справаў. Віталь Бабін, Белсад, Берлін. У палацы правасуддзя ў Брюсселі меў прагучаць вырак на радзінцу Беларусі Антонію Гівойне. Яго вінавацяць у падпале беларускай амбасады. Суд вырашыў падчас абгаворвання маёй справы, што суд першай інстанцыі недастаткова высокі і адпаведны на тое, каб вынесці прыгавор па такому цяжкому артыкулу, як артыкул 510-513 крымінальнага кодексу Бельгіі. Проста гэты артыкул прадугледжвае ад 15 до 20 гадоў пазбаўлення волі. Аднак паводле адваката чакаецца значна больш мяккі вырак, бо гэта была сімвалічная акцыя, а не акт хуліганства з мэтаю стварыць небяспеку работнікам амбасады. Калі на гэтай падставе артыкул перакваліфікуюць, то Антоній Гівойна можа атрымаць пакаранне ў выглядзе грамадскіх працаў ці штрафу. Антоній Гівойна прызнаў, што летась у ноч на 9 жніўня падпаліў дзверы амбасады, аднак намеру нанесці шкоды жыццю ці здароўю людзей не меў. Пажар аператыўна пагасілі. Вырак у справе падпалу амбасады маюць агучыць 20 траўня. 26 красавіка – дзень народзінаў праваабарончага цэнтру «Вясна». Дата невыпадковая. Арганізацыя паўстала пасля сілавога разгону чарнобыльскага шляху 96, каб дапамагчы затрыманым ды іхным сем'ям.
Пра арганізацыю, якая 26 гадоў бароніць правы беларусаў, наш наступны сюжэт. А пасля яго заклікаю гаспадарства не прапусціць падсумаванне падзеяў дня ў студыі «Белсат». А я развітваюся. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. 7 праваабаронцаў вясны цяпер знаходзяцца за кратамі. Велізарная колькасць выехала з Беларусі і працягвае працаваць з Літвы ды Польшы. Сетка валанцёраў вясны засталася і ў Беларусі. Працы наадварот яшчэ больш дадалося, так, таму як штодня людзей затрымліваюць, арыштоўваюць. І мы бачым, што ціск пасля жніўня 2020 года ён толькі ўзмацняецца. Напярэдадні пачаўся суд над вясноўцамі Марфай Рабковай і Андрэем Чапюком. Рабкова каардынавала валанцёрскую службу. За кратамі яна 19 месяцаў. За гэты час у дзяўчыны памерлі бацька і бабуля. Пагоршылася здароўе, яна не атрымлівае належнай медычнай дапамогі. За кратамі таксама праваабаронцы Алесь Бяляцкі, Валянцін Стэфановіч, Уладзімір Лапковіч, Леонід Цудаленка, Тацяна Ласіца. Прафесійнасць яна выпрацоўвалася гадамі, нарыхтоўвалася. І дзякуючы гэтай высокай экспертнасці Беларусь выглядае на міжнародным узроўні вельмі годна ў міжнародных праваабарончых органах. Напрыклад, камітэт правоў чалавека. Ён выслухоўвае не толькі на сваіх паседжаннях, ён выслухоўвае не толькі афіцыйную арганізацыю, але і грамадзянскую супольнасць. І вось грамадзянскую супольнасць прэзентуе ў тым ліку «Вясна», і ейны ўнёсак вельмі значны. Фіксуе катаванні, сочыць за судамі, дапамагае родным зняволеных юрыдычна, арганізоўвае перадачы за краты. Частка таго, чым займаецца сёння «Вясна». Што было б, калі б вясны не існавала? Мы бачым, што ў 2020 годзе фактычна такая самаарганізацыя таксама ўзнікла па-за вясной. Колькі дзяжурыла валанцёраў каля Акрэсціна, і ваду падвазілі, і медыкі былі, на месцы дапамогу аказвалі, і спісы складалі. То есть я думаю, што калі б вясны не было, яна б паўстала іншая арганізацыя. То есть яны б самаарганізаваліся, напэўна, як тады, 26 год таму назад. Што зараз з вясной? Нягледзячы на гэтыя рэпрэсіі, як вы працягваеце функцыянаваць і ці працягваеце? Калегі ў індывідуальнай якасці працягваюць праваабарончую дзейнасць, працягваецца дзейнасць у неабарону за вызваленне палітвязняў усіх і у тым ліку нашых калег «Фрі Вясна». Пад такім хэштэгам можна даведацца інфармацыю пра зняволеных вясноўцаў, а таксама адрасы для лістоў, якія моцна іх падтрымліваюць. Алена Дубовік, Белсат.